Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Благаслаўлёны Бог наш спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Усесвятая Тройца, жалься над нами. Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы, Святы, наведай, аздраві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі ўладарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага і Бога. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Выслухай, Госпадзе, справядлівую справу маю, пачуй мой кліч, прыхілі вуха да мальбы маёй з вуснаў некрывадушных. Ад Цябе хай выйдзе суд мой, бо вочы Твае бачаць справядлівае. Калі ўведаеш сэрца маё, наведаеш мяне ўночы і выпрабуеш агнём, не знойдзеш ува мне няправеднасці. Вусны мае не зграшылі людскім звычаем, паводле слоў Тваіх я збярог шлях закону. Ступні мае трымаліся моцна сцежак Тваіх, ногі мае не пахіснуліся. Клічу Цябе, Божа, Ты ж выслухай мяне, нахілі вуха Тваё да мяне, пачуй слова маё. Пакажы мне Тваю дзівосную міласэрнасць, бо Ты ратуеш тых, што прыбягаюць пад апеку рук Тваіх. Сцеражы мяне, як зрэнку вока, схавай мяне ў целу крылаў Тваіх ад грэшнікаў, якія наседаюць на мяне. Ворагі лютыя акружылі мяне, зачынілі сваё тлусцелае сэрца, вуснамі сваімі горда гавораць. Вось яны на кожным кроку мяне абступаюць, цікуюць, каб толькі кінуць мяне вобзем. Падобныя да льва, што дыхае на здабычу, да львеняці, што крыецца ў пячоры. Устань, Госпадзе, дарогу ім загарадзі, павалі іх. Мячом Тваім вызваль ад грэшнікаў душу маю, і рукою Тваёй, Госпадзе, ад людзей, лёс якіх дачаснае жыццё, і жывот якіх напаўняеш сваімі дастаткамі, чые сыны заўсёды сытыя, і рэшткі пакідаюць немаўлятам. А я ў праведнасці пабачу твар Твой, і, прачнуўшыся, наталюся бачаннем Цябе. Да Цябе, Госпадзе, узношу душу маю, Божа мой, на Цябе спадзяюся, не дай мне зазнаць сораму. Хай не смяюцца нада мною ворагі мае, бо ўсе, што спадзяюцца на Цябе, не пасаромеюцца. Пасаромленыя будуць тыя, што ломяць веру без прычыны. Пакажы мне шлях Твой, Госпадзе, навучы мяне сцежак Тваіх. Кіруй мною ў праўдзе Тваёй, і навучы мяне, бо Ты Бог і Збавіцель мой, на Цябе заўсёды спадзяюся. Успомні міласэрнасць Тваю, Госпадзе, міласэрнасць, што трывае вечна. Не ўспомні грахоў маёй маладосці і правінаў маіх. Але згадай міласэрнасці Тваёй мяне дзеля дабраты Тваёй, Госпадзе. Госпад добры і справядлівы, Ён навучае грэшнікаў шляхоў сваіх, у справядлівасці кіруе пакорнымі.